Кніга прарока Ісаі, раздзел 2. Слово, якое было ў бачанні Ісаі, сына Амоса, пра Юду і Єрусалім. І будзе ў апошнія дні падрыхтавана гара Господава на вяршыні гор. І ўздымецца яна над узгоркамі, і будуць сцякацца да яе ўсе народы. І пойдзе шмат людзей, і скажуць яны: «Ідзіце і ўзыдзем на гару Господаву, і ў дом Бога Якубава, і хай навучыць ён нас дарогам сваім. І будзем хадзіць па сцежках яго, бо з Сіёна выйдзе закон і слова Господава з Єрусаліма. І будзе ён судзіць народы, і выкрые мноства людзей, і перакуюць яны мечы свае на плугі, а дзіды свае на сярпы. Не падыме народ на народ меча, і не будуць больш рыхтавацца да бою. Доме Якуба, прыходзьце, ды будзем хадзіць у святле Господавым. Сапраўды, адкінуў ты народ твой, дом Якуба, бо багата стала сярод іх чараўнікоў усходніх, і варажбіты ў іх былі, як у філістынцаў, і падаюць яны рукі чужынцам. Край яго багаты срэбрам і золатам, ды бязмежныя яго скарбы, і багатая зямля яго конямі, ды незлічоныя яго павозкі, і багатая зямля яго ідаламі. Пакланяюцца яны творам рук сваіх, што зрабілі пальцы іх. І сагнуўся чалавек, і прынізіўся род людскі. Не даруй ім. Увайдзі ў скалу, схавайся ў пылі перад страхам ад аблічча Господа і славы магутнасці яго. Высока ўзнятыя вочы чалавека апусцяцца, і сагнецца пыха людская. Адзін толькі Господ узвысіцца ў той дзень. Дзень бо Господа магуццяў надыдзе на кожнага пыхлівага і надутага, і на кожнага, хто выхваляецца, і будзе ён упакораны. І на ўсе кедры Лібана, гонкія, высокія, і на ўсе дубы Басана, і на ўсе горы высокія, і на ўсе ўзгоркі паднятыя, і на кожную вежу узнесеную, і на кожны мур умацаваны, і на ўсе караблі Тарсіса, і на ўсе судны прыгожыя. Ды прыгнецца велічнасць чалавечая, і прынізіцца пыха людская, і адзін толькі Господ узвысіцца ў той дзень. І ідалы дашчэнту будуць струшчаны. Тады ўвойдуць яны ў шчыліны скал і ў пячоры каменныя перад абліччам страху Господава і перад славай велічнасці яго, калі паўстане ён, каб страсянуць зямлю. У той дзень выкіне чалавек кратам і кажанам ідалаў сваіх срэбраных і балванаў сваіх залатых, якіх зрабіў ён сабе, каб пакланяцца. І ўвойдзе ён у шчыліны скалаў і ў пячоры каменныя перад абліччам страху Господава і перад славай велічнасці яго, калі паўстане ён, каб страсянуць зямлю. Дык не чапайце чалавека, дух якога ў ноздрах яго, чаго ён будзе варты.